Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. У ефірі новини час місцевий і головне сьогодні. Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концлагерів. По традиції склали квітки до меморіального комплексу «Шталах» номер 342. Заборона на наведвання леса. Рішення прийнято Молодежинським райвиконкомом. Католики святкавалі Великдень, а у православных пачалася страстная сядміца. 11 красавіка – Міжнародны дзень вызвалення вязняў фашысцкіх канцлагераў. Значная памятная дата для ўсіх народаў. Па традыцыю скласці кветкі да мемарыяльнага комплексу «Шталах» номер 342 прыйшлі прадстаўнікі ўлады. Далей падрабязна. Поўная жалю і смутку дата. Па зразумелых прычынах без удзелу ветэранаў вязняў і іх родных. Але аддаць дань памяці загінулым неабходна, упэўнены прысутныя. Гэты дзень як сімвал вялікай трагедыі і болю, таксама як прыклад стойкасці і мужнасці людзей, што волею лёс апынуліся ў фашысцкіх застенках. Жыццё многіх абарвалася за калючым дротам у страшнай нацысцкай няволі. «Шталах 342» быў адным з самых буйных лагераў смерці, вядомы надзвычай жорсткімі умовамі. «Шталах 342», который располагается на территории города Молодечно, является самым большим захоронением в нашем районе. Здесь в годы Великой Отечественной войны погибло более 33 тысяч наших граждан. И, конечно же, сегодня это, наверное, наш долг, потому что жизнь продолжается. Мы передаем вот эти традиции молодому поколению. И мы, как молодое поколение, уже спустя много лет помним об этом, не забываем об этом. И каждый год сюда приходим и будем приходить, чтобы еще раз поклониться тем людям, которые отдали жизнь ради будущего нашего поколения, ради будущего нашей Беларуси. Ушанаваць памяць замораных голадам і несумяшчальнымі жыццём умовамі, скланіць галовы перад іх пакутамі, ускласці кветкі і вянкі. Да мемарыяльных дошак прыйшлі прадстаўнікі райвыканкама, ваенных структур і грамадскіх аб'яднанняў. Вязняў з Маладзечынскага раёна, якіх катавалі менавіта ў «Шталагу 342», ужо няма ў жывых. Выратаваць сваё жыццё і дапамагчы блізкім у лагеры смерці было раўназначна цуду. Тысячы загінулых, імёны якіх невядомыя. Аднак спісы кожны год папаўняюцца. На плітах з'яўляюцца прозвішчы, і зараз іх колькасць большая за 2000. Благодаря почетному жителю города Молодечно, Князевой Лидии Борисовны, установлено свыше 2000 имен погибших военнослужащих, которые в свое время находились в этом лагере. Это поломанные судьбы, эта память, она всегда останется в наших сердцах. И мы проводим большую, огромную исследовательскую работу. Мы знаем, что война не закончится, пока не будет установлен каждый солдат, каждый погибший в годы Великой Отечественной войны. У Дзень памяці завяршылася акцыя пад назвай «У славу агульнай перамогі». Зямля з усіх воінскіх пахаванняў нашага раёна была памешчана ў спецыяльную капсулу. Ганаровая місія забора зямлі з мемарыяльнага комплексу «Шталах 342» была прадстаўлена кіраўніку райвыканкама Юрыю Горлаву і ваеннаму камісару ваеннага камісарыята Маладзечынскага і Воложынскага раёна Александру Матецкаму. Зямлю, за якую і ваявалі нашы продкі, сабралі таксама з брацкай магілы на вуліцы Язэпа Драздовіча. У дзень святкавання 75-годдзя перамогі у нішах крыптахрама помніка ў гонар усіх святых адбудзецца урачыстая цырымонія закладкі 118 такіх капсул з усіх куточкаў Беларусі. Олеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. Часовыя змены. Аўтобусны парк горада Молодечно прыняў рашэнне змяніць некаторыя маршруты і графік руху транспартных сродкаў. Складанасці ўзніклі ў сувязі з эпідэміялагічнай абстаноўкай. Па словах кіраўніцтва аўтапарка, пасажырапаток знізіўся на палову. Таму карэктыроўка працы вымушаная мера. Незагружены, в частности, ночные рейсы. Там вообще по 1-2 человека. Представьте, такой автобус, гармошка будет ходить и вести одного человека, кондуктора. Это, конечно же, дополнительные затраты. Вся информация по автобусам можно найти и на сайтах автобусного парка, по отмененным рейсам, диспетчер автовокзала. Онлайн, они тоже, в принципе, все автобусы, которые на линии, можно просмотреть по интернету, то есть нахождение, прибытие.
Ну и информацию тоже также предоставляем же непосредственно, к кому обращаются. Предприятия доведен, которые работают в ночное время, тоже доведена информация, которая рейсы отменяется. То есть не должны пострадать граждане нашего города. Як толькі ситуация будет стабилизована, час руху транспортных сродкаў павялічыцца. График откорректуют з улікам усіх абставін, паведамілі нашему телеканалу у аўтобусным парку номер 4. Заборона на наведванне леса. Такое рашэнне прынята Маладзечынскім райвыканкамам 10 красавіка. Прычына – высокі клас пажарнай небяспекі. Аналагічныя рашэнні ўжо дзейнічаюць у 72 раёнах Беларусі. У Мінскай вобласці забарона распаўсюджваецца на 12 рэгіёнаў. Парушальнікам рашэння пагражае штраф у памеры до 25 базавых велічынь. А калі лясному фонду яшчэ і была учынена шкода, тады сума можа ўзрасці до 50 базавых адзінак. У групе рызыкі сталае насельніцтва. Гаворка ідзе не толькі аб каронавірусе, але аб злачынствах, звязаных з падманам. Зламыснікі карыстаюцца складанай сітуацыяй, ходзяць па кватэрах і дамах з рознымі прапановамі. Зняцце порчы і продаж танных тавараў пад выглядам дарагіх – такія асноўныя схемы правапарушэнняў, на якія трапляюць ахвяры. Ашуканцы могуць прадстаўляцца сацыяльнымі работнікамі, медработнікамі, прадстаўнікамі камунальных службаў і іншых раённых структур. Часцяком аферысты выступаюць у ролі прадаўцоў, прапаноўваючы купіць тавар, кошт на якіх першапачаткова завышаны. У выніку гандлю прадаўцы могуць у разы знізіць кошт, што і падкупляе грамадзян. У большасці выпадкаў свае грошы пенсіянеры пазбаўляюцца з-за таго, што дазваляюць гасцям самастойна адлічыць неабходную суму. У Маладзечынскім рэгіёне падобных фактаў пакуль не зафіксавана, зарэгістраваны яны ў іншых раёнах. Але тым не менш супрацоўнікі міліцыі просяць сталых людзей быць пільнымі, ні пад якой падставай не чыняць дзверы незнаёмцам. Маладзечынскі раус настойліва рэкамендуе растлумачыць блізкім, што ў выпадку наведвання іх па месцы жыхарства незнаёмым. Маладзечынскі раус настойліва рэкамендуе растлумачыць блізкім, што ў выпадку наведвання іх па месцы жыхарства незнаёмымі грамадзянамі неабходна абавязкова паглядзець пасведчанне іх асобы. Пры ўзнікненні сумненняў патэлефанаваць па нумары 102. Міліцыянеры не толькі кантралююць сітуацыю з парушальнікамі закона, але і асабіста клапоцяцца пра старэйшае пакаленне. Людзі ў пагонах па тэлефоне праводзяць з пенсіянерамі прафілактычныя гутаркі, цікавяцца, з кім пражываюць састарэлыя грамадзяне. Калі з асобамі раней судзімымі, то лішні раз не пашкодзіць удакладніць паводзіны дамачадцаў, іх лад жыцця і кантакты, упэўнены праваахоўнікі. Атрыманую інфармацыю аб патрэбнасцях пажылых адзінокіх людзей і інвалідаў у прадуктах харчавання і леках вартавыя парадку неадкладна перадаюць у адпаведныя раённыя службы. Меры, што прымаюцца, дазволяць мінімізаваць рызыкі ўзнікнення рэспіраторных захворванняў у людзей ва ўзросце. Міліцыя просіць грамадзян з разуменнем ставіцца да званкоў такога кшталту. Вясна – лепшы час для набыцця нерухомасці ў Мінску. У найбуйнейшага забудоўшчыка краіны адразу некалькі выгадных акцый, якія дазволяць істотна сэканоміць. І самае важнае, усе яны дзейнічаюць адначасова, распаўсюджваюцца на новы дом у комплексе Мінск-Меркіото, у якім пачаўся продаж кватэр. Кошт квадратнага метра ад 2499 рублёў. І зараз самы лепшы выбор. Дом расположен в южной части квартала Азия, где пересекаются улицы Кижеватова и Казинца. В доме 25 этажей, 294 квартиры, площади от 28 до 75 квадратных метров, остекленные лоджии. В квартирах площадью более 50 метров предусмотрены балконы. Лобби имеет 2 выхода – в тихий двор и к стоянкам автомобилей. Рядом будет новый парк и новая линия метро, его активно возводят. Социальная и деловая инфраструктура. В квартале построят детский сад и магазины. Начато активное строительство Международного финансового центра, торгово-развлекательного центра Мара Молл, который по своим масштабам и площадям будет самым крупным в стране. Работа идет в 14 кварталах жилого комплекса. Дом Киото будет сдан уже через год, в апреле 2021 года. Застройщик помимо очной консультации предлагает дистанционный сервис онлайн-покупки. Покупатель, который воспользуется онлайн-сервисом бронирования, получит бонус от застройщика. При покупке однокомнатной квартиры-студии экономия составит 4000 рублей, при покупке евродвушки 7000, а приобретение трехкомнатной квартиры в онлайне позволит сэкономить 10 000 рублей.
В 15 городах страны – в Бресте, Пинске, Барановичах, Гомеле, Мозыре, Светлогорске, Речице, Жлобине, Гродно, Лиде, Витебске, Орше, Новополоцке, Могилеве и Бобруйске региональные менеджеры продажи помогут вам с консультациями по объектам застройщика. Адреса вы видите на своих экранах. Выгодным финансовым инструментом, рассрочкой от застройщика, воспользовались тысячи семей. Условия первоначального взноса от 30% стоимости. Если покупатель первым взносом оплачивает более половины стоимости квартиры, то получает дополнительную экономию на цене каждого квадратного метра. В апреле этот финансовый инструмент стал еще более выгодным. Застройщик объявил акцию «Платежные каникулы». При оформлении квартиры в рассрочку застройщик предоставляет покупателю каникулы на 6 месяцев по ежемесячным платежам после оплаты первого взноса. Абсолютно уникальная акция. Рассрочка до 10 лет в комплексе «Минск-Мир» без первоначального взноса. Количество участвующих в акции квартир ограничено. Продлится она всего месяц. Но тот, кто воспользуется предложением, сможет купить квартиру в рассрочку с платежами, сравнимыми с арендной платой от 1170 рублей в месяц и без первого взноса. В связи со сложной ситуацией на рынке ипотечного кредитования и практически невозможностью получения кредитов, беспрецедентный шаг – только ежемесячные платежи. Еще один способ покупки – кредитные программы. Партнерская программа от Беларусьбанка – это финансирование до 90% стоимости жилья сроком до 20 лет. Ставка составит 4,74% в первый год, 9,75% на второй и третий год, затем 14,19% на остальные годы. Программа от Приорбанка рассчитана на 5 лет. В первый год ставка 5,99%, в последующие 14,18%. Застройщик поможет каждому покупателю сделать правильный выбор и подобрать именно ему подходящий вариант, так как в компании уверены, у каждой семьи должен быть свой дом. А сейчас именно то время, когда въехать в свое жилье выгодней всего. Сусветны дзень авіяцыі і касманаўтыкі святкуецца 12 красавіка. Герой России лётчык-касманаўт Олег Новицкий, ураджэнец горада Чэрвеня, як і ўсе расіяне, знаходзіцца на карантыне. Гэты матэрыял мы здымалі да абвешчанай эпідэміі. Тады Олег Новицкий быў з візітам у Беларусі, і мы пра гэта распавядалі, наведваючы экалагічны комплекс «Аптэкарскі сад». Сёння вырашылі нагадаць. Пасля памятнага моманту пасадкі дрэва касманаўт з задавальненнем адказаў на пытанні корэспандэнтаў. Озера я видел, все остальное невозможно рассмотреть. Вот. Очень приятное впечатление, как я уже говорил, потому что действительно природа здесь замечательная. Люди работают очень ответственно, продукция действительно очень вкусная. Поэтому я с удовольствием, наверное, еще раз сюда прибуду. Сёння звездный городок таксама на карантыне. Падрыхтоўчыя заняткі праводзяцца дыстанцыйна. Наперадзе палёт на калязямную арбіту ў 2021 годзе. І тэрміны пакуль застаюцца нязменнымі. Каталіцкія вернікі адзначылі Вялікдзень. Нагадаем, што кіраўнік беларускіх католікаў мітрапаліт мінска-магілёўскі арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч прыняў рашэнне не праводзіць традыцыйнага свячэння велікодных страў. У сувязі з распаўсюджваннем каронавірусу ён выдаў дадатковы дэкрэт аб святкаванні Велікадня ў гэтым годзе. Вернікам было дазволена свяціць ежу дома. Для гэтага архіепіскапам была зацверджана спецыяльная малітва. А ў праваслаўных вернікаў пачаўся апошні тыдзень перад Вялікаднем – Страсная сядміца. Гэты тыдзень лічыцца самым важным у годзе і асабліва строгім. Ён прысвечаны апошнім дням жыцця Іісуса Хрыста. Міністэрства аховы здароўя рэкамендавала царкве праводзіць усе набажэнствы, у тым ліку свячэнне ежы на вуліцы. На гэтым выпуск завершаны. Новы агляд падзей 15 красавіка. А я з вамі развітваюся, жадаю вам моцнага здароўя і толькі добрых навін. Да сустрэчы!